Что даецца ўсё гатова амаль што зараз яшчэ апошнія налады зраблю і ўсім тады вітанкі. Мы сёння будзем гуляць у Night in the Woods. Я не ведаю, мне патрапілась гульня у Steam. Я паглядзеў, выглядае як прывабныя якісь прыгоды і тым больш, што вельмі вялікая фан-база ў гэтай гульні. І гульня, мне здаецца, 2017 года. Мы паглядзім, не ведаю, наколькі яна захапляльная, ці гэта наша гульня, ці не наша. Цікава, мне здаецца, па арту вельмі прывабная, і зараз я апошні налад зараблю і будзем пачынаць глядзець, што гэта такое і ёсць. Ну што, здаецца, што ўсё гатова. Так, все, есть чатик на телефоне. І давайте глядзець. Адзіны момант у тым, што гэта гульня, мне здаецца, па лакалізацыі толькі на ангельскай мове, таму трохі, мне здаецца, будзе складана, каб штосьці будзем перакладаць, так. Што у нас тут па наладах? Extras. Playing Longs Night. Што гэта? Не, верніце, не хочу на Extras пакуль. Бо мне трэба асноўную гульню тады паглядзець спачатку. Гуляў у цывілізацыю. Калісьці гуляў, мне здаецца, гэта было даўно, год, мне здаецца, 10 таму. Зараз не ведаю, наколькі там все зароблена. Але ж, маю досвед з гэтым. Так, і яшчэ трэба заклірыць сейф файл. І можна зараз паглядзець, што гульня трохі з крэатывам, што тут меню яно зроблена ў правы бок, што незвычайна, мне здаецца, калі ўсё робяць у левым. Ну што, не будзем тады цянуць, давайте пачнем, паглядзім. І прывабная тут, мне здаецца, музыка ў пачатку. Так, год, калі загінуў мой дзед, так. The Highway Station came. Гэта Highway, гэта як ідзе дарога, гэта вялікая, так, яна пашырана прыйшла, ці гэта было самае жудаснае навадненне з 1998 года. Тут даюць нам выбар якийсь, як тут гэта распавядаць тут, так. Давайте, можа, пра флут. У гэтай серыі гульні 7-я частка, і ў некаторых частках ёсць беларусізатар. Ну,
цікава, прывабна. Але я не так вельмі моцна люблю гуляць у стратэгіі. Мне здаецца, можа для контента гэта не надта якаясь цікавая гульня, але ж гледзячы на то, як гуляюць у Еўропку і просяць Еўропку у Рудзі, можа штосьці такое можна было пагуляць. У нас зараз там ёсць у планах паглядзець на Frostpunk, или як там назовецца гэта гульня. І там, можа, там па стратэгіі паглядзім. Грег What Trapped on Top of the Dog House. Грег быў спайманы на вяршыні сабачага дому, так? І power was out for 2 days. Гэта знікла святло на 2 дні, так? Знікла электрычнасць. Касей Хартлей came by in his dad's boat. Прыйшоў да лодкі адца. Не ведаю, хто такі Касей Хартлей, можа, гэты галоўны герой. І я смяяўся, калі я пабачыў яго. І дзед пакінуў мне яблачны crate of books. Я не ведаю, што такое crate of books. Можа, яблачныя якісь-то абёрткі ад сваіх гэтых кніг. І ён любіў Ghost Stories. У 4-6 часткі ёсць берусізатор. Ну, гэта файна, што ёсць. Можна будзе пагуляць калісьці. Бо, ну, я не ведаю, наколькі цывілізацыя, ёсць яшчэ шмат гульняў з беларусізатарам і перакладамі, якія мы яшчэ не гулялі. Так, і ён працытаваў іх яму в этом, калі ён лежаў у бальніцы у ложку, так? Яны прыйшлі за багамі, так? They looking for the gods. І яны баяліся смерці в крылах і в дрэвах. Тут 3 нават опцыі, так? Давайте, можа быць, they were looking for the gods. І яны памерлі у адзінокіх месцах. У першай, другой, трэцяй, нават сёмай няма беларусізатара. Добра, будзем ведаць. І ў свой паследні дзень ён усышоў сумна, suddenly, или хутка, гэта не... як то гэта перавесці. And stared back-eyed through the window. Глядзеў, здаецца, якімісьці глазамі праз вакно. Back-eyed, можа, гэта такія вось вочкі, якія у насякомых, якія не рухаюцца, так? Так, і у стары паркінг лотс. Ці ў старым паркінг лотсе, ці у пустым міл. Я не ведаю, што такое міл. Трэба, здаецца, дзесьці пераклад трымаць хуткі. У меня толькі адзін тэлефон. Добра, тады будзем як-то глядзець тут далей. І ў старых трэйнсах, старых пацягніках. Хаця, можа, гэта якое, што мы ведаем. Кудысьці рухались откуда так і куды. І ён павярнуўся да майго бацькі. Его вочы былі пашыраны. Гэты дом, ён як-то haunted, гэта ж звычайна прокляты ці напоўнены гэтымі прывідамі.
Ён сказаў гэта і помер. І памёр, так? Помер. Цікава, цікава гісторыя. Тут нават бас. О. Я подумал, што я не ожидаў, што будзе партія или што з гэтага далей. Але я зразумеў, што хтосьці мог бы быць здесь, так? Так, добро, як-то мы дома, так, мае. Вось мы нават можам рухацца ў гэтай гульні. Так, воу, яны штосьці тут паклалі, так, или зрабілі Possum Springs, некалі выглядала як зараз зашмат. Несапраўдна рэкламавана, так, advertised, гэта з advertisement звязана. Так, Гарбо ін Малой. Што гэта? Так, добро пожаловать Гарботу Малой. Это у нас новые новины Малоў. Так, сегодня гандль пройшла. Подымайся, way up. Я поглядел на чарты, и они вельми такие прывабные. Большинство у чарт-секторы якая-то Notoriously Recession Proof пройшла. Так, у нас тут якісь-то есть палітычныя гэтыя размовы. Як тады, як зараз і тады. Я прайшоў праз інтэрнэтныя дні сёння. Чаго? Інтэрнэт, ён дае сапраўды якіх-то ловерсаў, якія любяць. Ну, якусь, мне здаецца, ахінею нас вядуць. Ці я не разумею зараз. Всё? Всё прайшло гэтае тэлебачанне. Ой, што за чаму тут? Якім чынам ён яшчэ і вышэй можа прыгаць, і так добра. Што гэта за лакацыя? Тут у нас ёсць якісь-то дэск, тут хтосьці працуе, ёсць от час, які кажа нам, што зараз 10:45, і хтосьці тут стаіць і сверля тую сцяну. Можа пагутарыць можам. Так, прабачце мяне, ці быў тут-небудзь? Ніхто быў, а дзе усе? Зараз 10:45, і мы зачынены. Так, гэта кола зачынена. Не все ребята, кататы, не все хлопцы, дзяўчыны, яны патрапілі на апошні бас да Possum Springs гэтыя дні. Добра. Толькі ты. Вот я маю на увазе, што толькі я не паспеў на гэты бас. Мы можам спытаць штосьці. Дженітор. Не памятаю, што такое дженітор. Пачакайце там. Будзем даведвацца новыя словы. Дженітор. Гэта той, хто вахтай займаецца, хто сачыць за парадкам. Окей. Ты сочыш тут, ці хто ты? Можна так гэта распавесці, і што ты робіш? Я фіксую дор. Добра. І ўсё? Не. Так, быў вельмі прывабны дыялог гэта зроблены. Магу ли я праціснуцца праз цябе, так, квіз? Не, ты толькі зламаеш гэтую як так, чортавую сцяну, так?
ці чортовую дзвер. Калі гэта можа адбыцца, так? Мы спытваем. Як толькі ты мне прынясеш фіяскола з машыны. Не ведаю, што такое фіяскола. Можа, гэта якаясь местная газіроўка ці што гэтак. І што, мне трэба заплаціць за гэта? Я заўсёды бяру рыг-іт. Што гэта за глагол рыг? Цікава. Прыстасаванне, так. Прыстасаванне. Грэбень. Як-то больш ідзе у марскім гэтым слэнге выкарыстоўваецца слова. І такім чынам я заўсёды гэта беру прыспасабленне гэта, калі я тут пасля гадзін. Незразумела. Добра. Гэта вольна, гэта такім не трэба бескаштоўна, сапраўды, так, бескаштоўна, калі нікаго няма тут, у любом выпадку, хто можа тут штосьці распавесці, так. Тут якісь дыалогі, мне здаецца, не надта лёгкія. Так, ты, хто прыходзіў тут, яны сышлі, когда мы побачылі, як выглядае сапраўды гэты горад, так? Падгатуй сябе да таго, каб прачаравацца, і давай пройдзем туды, у наш таун-мотто. А тут гэта мотто такі назву маеце. Добра. Так, ну гэта якось аблягчэнне, калі тэлефонныя кампаніі, якія заведуюць гэтымі пэйпфонамі, трымаюць зараз cell reception. Это будзе вельмі клёва, калі я патэлефаную сваім бацькам. Но якісь-то джерк-хол. Джерк — гэта казліна, хол — гэта дыра. Не ведаю, што гэта казліная дыра. Ці чорт мяне затрымаў тут, каб гэта зламалася тут. Хто выкраў тэлефон? Тут няма гэтай трубкі тэлефоннай. Добра. Нам трэба гэты напойчык, мне здаецца. Што гэта такое? Яны, толькі у них ёсць гэта цытрусавая фіаска, і ён хоча фіаскола. Фіаска і фіаскола. Прышпільна. Так, гэта мы толькі час гэты трапляем, губляем, вось. Так, і такім чынам не было якоїсь анімацыі тут, але ж мы забралі гэту фіасколу. Як ты, чаму ты так высока прыгаеш у якісь там момант, я не зразумеў. Трэба яшчэ лапкай тут браць. Вось фіаскола. Оп. Ой, тут прикольно гэта зроблена. Все, зацягнуў. Фіаскола зараз наша ад слова фіаска, так? Ось, трымай. One free кола. Гэта ён прышпільна тут адчыніў банку і ніколі не бачыў такі спосаб
Так, что ты тут робишь? Я тут живу. Добра, я жыў тут. Так, гэта сапраўдна странна, так странна. Калі ты думаеш, ты зможаш закончыць гэтай дзвер'ю, так? Вось прямо зараз. Все, давядзенне. Побачимся, так, папа. Ой, добра, а чаму ты свет тут святло гэта сышло зараз? Тут мы ўсё пачыталі, ці не пачыталі, ці гэта можна яшчэ Так, state forest up to top. Гэта форест, які расце тут вакол гэтага горада, так? Woods, лес. Так, мне цікава, што яны зрабілі з гэтым тэлефонам, калі яны его тут прыбралі. Можа, яны спяць з гэтым тэлефонам ноччу? І ці бяруць яго на шпацыр? І трымаюць яго вельмі моцна? Размаўляюць з ім? Ці ні з кім? Смучен, іх тут so right. Што гэта за смучен? Смучен, цікавае. Гэта слово, будзем праз гэтую гульню пашыраць свае веды ангельскай. Смучен. Смуч гэта бруднае пятно. Запятнаць можа, так? Ці яны яго запэцкалі вельмі моцна? Так, ну калі ўсё ўжо мы ўсе гэтыя нататкі прачыталі, тады знікаюць гэтыя дзені, тады тут яшчэ можна паглядзець. Так, паглядзіце на гэты майнкарт. Гэта шахтавыя гэтыя вагончыкі. Яны ўсе зніклі. Было ли гэта зроблена якімсь-то падарожнікам, які тайм-трэвелер, так? Які у часе можа перасоўвацца. Ну що, Exit, так? Мы сышлі тут. Так, ну тут якийсь-то горад прывабны. Тут вось зараз, хто гэта? Светламухі. З кім ты можа пагутарыць? Так, гэта бас-стейшн, мне здаецца, новая, якая ў Possum Springs. Guess гэта ці згадаць, ці госці, так? Finding on something. І яны трымаюць вельмі добры, і апошні гэтую меркаванне на гэта я лічу. І гэта не датычыцца да Abandoned Glass Factory back there. Ну вось там намалёвана, нават не заўважылі. Гэта Glass Factory. Так, я не заўважыў, што пісала Тэрхе вітанечкі. А хіба не трэця класічная? Мяркую. Мяркую. О, дзякуй, будеш мне дапамагаць з гэтымі перакладамі, бо я не вельмі, мне не шмат доступу да гэтаму. Мяркую, вельмі добрае слово у гэтым. Так, ну зараз што мы? Not getting rid of that anytime soon. І яны не пазбавіліся ад гэтага, ніколі ад гэтага не пазбавяцца у хуткім часе, мне здаецца, так? У меня тут свои переклады.
Ну добре. Ну я так тоді буду шмат тут помилок робити, тому даруйте. Так, поїхав вагончик тут. Поїхав вагончик, і ми з ним такі, Так, давайте поглядим, что в правом боці тут есть. Это Buy Station, тут можно так само щось, думки свої якісь виказати. Так, ну я за городом так зараз знаходжуся. Мою маті і батьку нігде ми не знайдемо. Nowhere to be found. Темно і холодно. Я крочу. Один буду крочить. Локалізацію тропіка роблю. Тропікс. Это що, это пік, що ли? Чи это якась гульня? Стрим на фоні включила. Добре. Займайтесь справами, відпочивайте, що вам треба. Я тут буду трохи гутарити по гэтым Night in the Woods. Bus Station, так, куди тут далі? Яшчэ думки. Я не вернуся назад. Там же out to the highway, то есть есть место, где highway уже едет. Ой, мне здаецца, гэта тому, что у Амерыцы там же highway-шны гэты road, і bus station, мне здаецца, ён ідзе вось ёсць станцыя, і потым яно по хайвею туды на бас з аднаго горада на другі ляціць, так? І пробовали get hit by car or something, гэта мяне хтосьці зб'е машына ці штосьці з гэтага, так? Так, і куди вахтёр гэты? Вахтёр сышоў, які звярліў гэтую сцяну. Ці ўвогуле ён ходзіць, did he walk? Ці сышоў ли он увогуле, так? Тропіка 4. Стратегія аб дыктатуры у банальнай Латиноамериканскай рэспубліцы пасярод акеану. Ну, гучыць цікава. Тропіка 4. А пашукайце, можа, трохі тут хуткім гэтым гуглам скарыстаюсь. Тропіка 4, 6, 7, 8, 6, 5, 7. Ого. Комп'ютерная гульня. Ой, пришпільно виглядає. 9 з 10. Угу. Ну, клёво, треба буде поглядіти. Так, погнали тады далей. Вітаночки, дед Максим, вітаночки, як справи, як маєшся? Што новага, як на працы? Уже вядома, што там будзе больш складана недзеля тыдзень, ці больш лёгкая, так. Што гэта? Яшчэ думкі. Праца, ўжо галава баліць, ну, тебе не заздрось, што працу трэба пакідаць ужо. Галоўнае, каб на сраку не перайшло, да, з гумаром. Used to hear it my bed at night, я щось там пропусціў. Так, ну, у часе, калі была зіма, калі гэтае лісце, яно сышло ўніз. Добра. Так, ну, вельмі файны арт, тут, мне здаецца, цікавы, такі мінімалістычны, але ж яскравы. Зорачкі. Що у нас яшчэ тут? Так, яшчэ думкі. Што там у нас по думкам? Так, ну, такім чынам, я мяркую, што сёння я пойду праз гэты лес, так? Пра лес, які дом, мой ложак і неглігент. Неглігент, я не ведаю, што гэта неглігент.
Зараз. Неглиент. Неаккуратны. Так, неаккуратныя бацькі мае. Ну, добра. Так. Ого. Якийсь момент я можу нават і высока скокаць, але я не разумею, калі гэта адбываецца. Так, все паглядзелі, так? Тут прайсці нельга. Тады ідзем у левы бок, ідзем у лес. Праз лес. Лес які. І лісце. Так, сышлі, там ось бачу якийсь пакетик. Якась торбочка, так. Так, гэта якийсь Самданг Nature. Nature гэта прырода. Можа гэта як чыстая, празрыстая прырода ці натуральная прырода. Сапраўдная прырода можа. І гэты garbage, смецце. Ці гэта гэтыя як-то не тачкі для прадуктаў, ці гэта як карзіна, торба. Ну гэта на калёсах, якая тут зараз ляжыць. І праз увесь гэты горад яны тут як-то апынуліся, так? Dedication. Dedication. Хто ведае? Надпис. Посвящение. Так, посвящение. Так, а дзе можа не гэтым выкарыстоўваць, а можа зараз праз чат GPT трэба лепей, можа будзе перакладаць адразу на беларускую. Чакайце трошки. Прысвячэнне ось. Будзе добра перакладаць па кантэксту. Працавацца. Я ведаю, якая агульная тэматыка ў гульні, а сюжэт аб чым? Детектив ці slice of life. Вось у гэтай гульні ці ў якойсь іншай. Вось у гэтай гульні, мне здаецца, гледзячы па назве Night in the Woods, мне здаецца, гэта якісь-то вось гісторыя, мне здаецца, звычайна якось пасвячэнне, павестваванне ў гэтым. І нават гэта не дэтэктыў. Вось. Ці... Ну, я не ведаю пакуль. Я не занадта чытаў, пра што гэта гульня, каб не збіць себе гэта ўражанне. Я просто паглядзеў, што тут файны арт і файны тое, што ў 2017 году много рэвордаў, гэтых узнагарод было у гульні і вялікая фан-база. Трэба, здаецца, паглядзець, калі гэта міма мяне прайшло. Але, здаецца, тут, мне здаецца, вельмі моцны гэта наратыў і якоюсь такое вось незвычайна, мне здаецца, асяроддзе. Будзем глядзець. Так, што у нас тут торбачкі? Міл. Вы ведаеце, што такое міл?
Я вось не ведаю. Sawmill. Лесапільня. А, ну соу, калі гэта піла, так, sawmill, лесапільня, а mill гэта тое, што якийсь будинок, не? Млин. Угу. Угу. Так, почекайте, млин. А, ну все, я зрозумів. Чому я... Угу. Чи мануфактура? Мануфактура, міл, так? Дзесьці штосьці, хтосьці вырабляе, якісьці завод, гэта можа міл означаць. Добра, я буду ведаць. Ну, добра, такім чынам Амінзе парк аб колыцца міл парк. Лесапільня. Яны згубілі якийсь лог-лот and some point дзесьці, так? Так, намагаюся залезці і гэта на гэта, так, я, мне здаецца, I guess. Маўляў, мабыць. А, ну ён пра то, што наперадзе. Ну, просто ты не бачыш, што тут наперадзе ёсць. Ён яшчэ гэтыя думкі свае распавядае, а мы гэта яшчэ не бачылі. Тут трохі не разумела, куды ён глядзіць. Было бы добра, каб мы разумелі, што гэта ці наперад, ці далей. Так, пайшоў якісьці платформер тут. Так, штосьці яшчэ пабачу. Так, і маленькія гэтыя торбачкі Shopping Bags, яны як маленькія гэтыя прывіды, так? Якія з прадуктовай крамы. Якія, як-то хаутинг, гэта палююць на штосьці у гэтым месцы, так? Фото, так, по фото. У тебя телефон под рукой, онлайн-перакладчики неблага дапамагаюць по фото. А, ну які у цяперашнім часе, так, гэта робяць? Ну, я не ведаю, мне, можа, Google Lens можа гэта рабіць, так? Але ж мне трэба як стаіць чат глядзець, і каб яно тут яшчэ гэта рабіла, так? Пераклад хуткі. Каб я гэта не тайпал. Дайце я паспрабую себе гэта нарабіць. Ленс. Translate. Ну що, працуєш ти чи ні? Треба спампаваць беларускую спачатку. 77 мегабайт. Тут 22 мегабайта. Не, тады калі так будзем рабіць, тады ж мозг не будзе працаваць, ён не будзе перакладаць, мы будзем хутка. Гэта, канешне, у нас не сапраўдны гэты пераклад, але ж трэба разумець. Но будзем тады карыстацца ў якісьці моманты, калі там будуць не знаёмыя гэтыя словы ці выразы. Так, 81%.
спампуюць беларускую чамусьці. Доўга. Ты працуеш, не? Counting everywhere else, ён піша гэта, што перажоўвае ўсюды. Дакладна не разумела. Так, а чаму ты прыглядае ўсюды? Так працуе Google Lens у мяне на Android. Добра. Так, і щось працуе, хай працуе. У Google Яндекс Транслейте ее фоторежим просто я так аднойчы гадзінавы 60 гадзінавы мод на Skyrim прайшла. Добра, ну будем карыстацца. Я усталяваў, здаецца, не усталяваў, а ў мяне ёсць гэты Google Lens, ён павінен працаваць в гэтым выпадку дапамагаць нам. Чамусьці там завісла гэта спампаванне беларускай мовы на 81%, і далей штосьці яно не хоча. Ну всё, ён спампавалася. Добра. Ну, будем зараз гэтымі тэхналогіямі карыстацца. Все. Я готовый. Хаунтинг пераследовать об нечым зловесным. В домах прывыдак кажуць хаунтинг. Добра. Так, что яшчэ? У нас есть нотатки нават. Так, я пачуў тот. Тот гэта хто? Лягушка, так? Батлтотс, я памятаю, што быў. Жаба. Так, і ён услыхаў жабу, добра. Рапуха. Рапухі. Ну, Google Lens не ведае пра рапухі. У вас advanced узровень гэтага беларускай мовы валодання. Вітусы, ouch potato. І якусь ghost owl. Owl гэта сава, так? Duolingo стрим на сёння. На сёння будзем гэта так. Сава прывіт. Добра. iBet гэта калі мы штосьці тоже ведаем. Так, я ставлю на тое, што якусь колькасць патэнцыйных ведзьм знаёмых знаходзіцца тут, так? У вёсцах так жаб клічуць, рапуха, так? Ну, я на падкоркі дзесьці ведаю гэтае слова, але ж також мне вельмі шмат выкарыстоўваю, таму дапамагайце мне, я буду ведаць шмат. Больш ведаць, больш якасна гэта рабіць, перакладаць. Здаецца, спачатку будзе складана, а потым... Так, я зваліўся. Зваліўся, зламаў гэтыя ўсе дошкі. Мой матка боска, так. Гэта было небяспечна. Я амаль што не памёр, але гэта было вельмі выдатна, amazing, супер. Так, но я не збіраюся памерці ў гэтым месцы, так, у гэтай дзіркі. Так, а куды далей? О, тут мы залезлі вышэй. А там вось бачна акенцы есть запаленные. Так, что тут у нас яшчэ? Лісце. Тут таксама можна штосьці паглядзець. Так,
Воу, я тут, мабуть, не був амаль що 10 годов, так? І, мені здається, ніхто не був тут. Другі, треті, що це? Я не веду, што яны собирались зрабіць тут. Можа, якийсь-то бот-касл. Бот-касл. Гэта далей можна паглядзець. Шмат чаго сышло зараз, так? Most of it's gone now. Таксама think, якаясь рэч странных гэтых жывёл, каб паесці і мець гэтых babies маленьких там, ну, унутры, так? О, 2-3, як ты так подскочыў. Подскочыў моцна, так. Тут карабель гэты, так? Карабель. Лодачца гэта. Тут ёсць дошкі. 2-3. 2-3. На дрэва мы зможам залезці ці не? Нават на дрэва можам залезці. Пайшоў якісь-то тут платформы. Так, давайте паглядзім на дошкі. Выглядае як Ladders Gone. Ladders гэта лесвіца, так? Лесвіца как будто бы сышла. Ці магу я залезці праз гэтую рэч, так? Разважаю. Я ніколі не мог залезці на вяршыну гэтага дрэва, калі я быў маленькі, так. Так, не, швепс скончыўся. А ты п'еш швепс, так, трохі? Ну, прыбыў крамат ісці, а мы таксама п'ем швепс, але мы п'ем швепс з гэтым саперолем безалкагалёвым. Робім себе коктейльчики там з лёдом так само. Number locks mocked me. Колькасць, ну, лічбы на гэтых ступенях, так, яны мяне mocked, я не ведаю, як mocked. Перакласці тут з ангельскай, але ж сэнс вы зразумелі. Так, швепс цячэ па іх венах. Здесь швепс гэты смачны, які такі чырвоны, я не ведаю, як ён там, ці ёсць ён. Ну, смачны. Ці там яшчэ шмат здзекуецца. Мок, да? Ты про мок кажаш. Журавінамі, вот. Журавінам ще топ. Дякую, уж потейт. The Locks and the Other Kids. Let me see. Гэта let me скарочана. Паглядзець, як я магу гэта уявіць себе, так? Вось мы траекторыю намалявалі. Так, і спыніся каб не бегаць, пакуль я раблю гэта. Нават на секунду, так? Каб гэты момент залічыць, спаймаць. Я ведаю, што я змагу гэта зрабіць. Трэба толькі бегчы і джамп зрабіць. Яго давно не выпускаюць, прынамсі, не бачыла. А у нас тут ёсць. У Польшы ёсць.
больш ёсць яшчэ з махітным гэтым смакам і звычайны і вось гэты з журавінамі. А болей я не памятаю. Яшчэ ёсць такі з лаймом. Тихо смеецца пра сябе. It's only been 2 years since I lived here. Так, ну, прайшло 2 гады, як я ўжо тут не жыў. Не на гэтым месцы, дзе мы гулялі, Possum Springs, I mean. Гэта ён мае на ўвазе ў горадзе. This all getting jumbled. I should write it down. Jumbled. Чекайте. Допрацюєш? Translate. О. То все блытаецца, павінен гэта запісаць. Jumbled гэта блытацца, будем ведаць. Write down, гэта мы ведаем, што трэба запісаць. У нас гэта нотаткі ёсць. Так, Rip Granddad, дед пагіб. Так. Ой, махіта мой боль, так люблю яго і практычна ніколі не бачу. Зараз новы паўсюль стаіць Fusion, але ён салодкі, не лічу за Швепс. Ну, махіта там шитоп. Your parents forgot, forget you. Чомусь ён так лічыць, што мяркуе, што бацькі яго забыліся. Ён кот. Ці ён не кот. Так, ось тут нават можна праз гэты прайсці. А калі ў левы бок прайсці, там таксама будзе штосьці зачыненае. Зразумела, што зачынена. Ой, да ладно тебе. Не лічу, што ў мяне ёсць гэтая здольнасць, каб залезці так на гэта. Upper body strengths. Ты не маеш жадання прапусціць мяне Possum Springs, так? Ці прымаць мяне. Так, я хутка тут націснуў. Так, ну я магу прайсці праз, калі скокну праз гэта тэлефоннае поле. Так, тэлефонны гэты кабель. Правады, так, а тут яшчэ можна паглядзець. Так, ахой. Так, я памятаю, як я залез на гэтае кола, так, для кіравання. Ну, як я памятаю, як паступова рост мой павялічыўся, так. Так, ён тое сама кажуць. Так, jump, this one more time. Паспрабаваць яшчэ раз, так, гэта зрабіць. Jump. Ну, яны кажуць, што на трэці скок ён робіць скок более моцным. Все, я зразумеў, як гэта працуе. Нам сказалі, што ёсць здольнасць у высокага скоку на трэці скок. Цікавая механіка тут. Так, і вось мы сышлі. Так, hello, Maya, been a while. Так, прыйшоў якісь-то паліцмен кот, і ён нас знайшоў. Так, а што ты тут робіш? Тебе што нечага рабіць болей лепей, так? Я рабіў сваю смену тут паблізу і пабачыў, як very off limits blue ground. Limits. Ой, цяжка перакладаць з ангельскай на беларускую, калі з ангельскай, ну, ўжо зразумела, мне здаецца, як это
перакласці на беларускую. Тут, здаецца, якісьці чэлендж. Ну, ліміт, вы зразумелі, плейграунды. Якім чынам? Сядай у машыну мае. Добра. Не збіраюся сядаць. Ты хочаш правесці сваю першую ноч у камеры, так? У турме, за кратамі мае? Не. Так, нас забраў гэты палісмен. І ён нас прывязе да хаты, можа? Эй, ты памятаеш мяне? Это що, батько наш? Мае, you gave me a heart attack. Так, ты мне здзейсніў гэтую сардэчную інфаркт, так, можа, гэтай атаку панічную. Добра, што ты робіш? О! Мае медок Хані, мой прывабны, прышпільны, я не ведаю, як перакладаць, мой Хані. Маё дзіцяці, так, мы думалі, што ты прыедзеш да нас заўтра ўночы. І вы лічылі гэта вельмі неправду, так, што гэта адбудзецца, так. Так, зараз знову пасюльтейтам. Всі беларускамоўныя, хто спажывае контент па-ангельску, цераз гэта прайшлі. Ну вось, спачатку перакладаеш на расейскую, потым на беларускую, робіш сабе галаву. Дарагая. Гэта на Хані, дарагая, можна перакласці. Добра, дзякую, Тархе. Нам трэба путь, шлях гэты праз з ангельскай на расейскую, на беларускую, гэтую ўсю цепочку рабіць. Ну, гэта складана. Трэба адразу, щоб было з ангельскай на беларускую. Дурылі мне галавы. Як ты тут прыйшоў, як ты сюды зайшоў? Як ты тут маешся? Так, I walk until I got arrested. Я прыйшоў до таго моменту, як мяне гэтага арестовали. Дядька Молков. А ты сказаў вітанкі на Молі, то Молі, называецца, яго завуць, ад мяне. Не, я не казаў. Я не казаў вітанкі амаль што ад нікога, так? F the Cops. Не зразумеў, што гэта F the Cops. Нават для копаў. Так, я збіраюся ў ложак. Ці мой ложак там яшчэ зараз знаходзіцца, так? І ці вы чакалі завтрака ночы для гэтага таксама, так? Што ложак для яго падрыхтуюць. Так, мае, вельмі рады чуць твой голас зноў. Good night, так, добрай ночы. Так, сама не ведаю сленг, напэўна, так, ну, здаецца, што сленг. Good night. Good night, ты тата ці маці? Ці ты ўвогуле не ведаю хто. Так, тут у нас можна паглядзець, што тут намалявалі. Тут у нас есть мікравалновая печ, мне здаецца, тут на кухні. Тут такі прышпільны гадзільнік, дошка, борт вісіць, талерцы, шафа. Ну, звычайна, тут на канапе лежыць, сядзіць тата, скамеечка, bless this mess. Благослови гэтую, всё, гэты хаос, так, мес-хаус. А як тут? Вось. Я прыйшоў на другой паверх.
на другім паверсе. Што у нас тут ёсць? У нас тут тушка якаясь, гэта можа наш Nikon такі, ці што ён адпужвае. Гадзіннік. Ён паказвае, што зараз у нас амаль што 3, а тады было 10, а чаму было так цёмна? Што ты глядзіш? Тут якісь некалькі рэчаў, якія бадзяюцца тут ад старага горада, так? Гэта гадзіннікі, гэтыя гадзіннікі. The trunk in the storage room. Я не памятаю, што такое транк. Транк, як брендж, можа. Зараз. Гэта гадзіннік багаж у каморы. Багаж, транк же, так. Добра, давай дайце далей. Што-либо пахаванае пад гэтым домам пасля цэмент-інцыдэнту. Цэмент. Не разумею, што це цэмент-інцыдэнт. Цэментны. Так. Тут у нас ксёнцы ляжаць. Тут у нас хто гэта? То можам зайсці сюды. А далей? На трэці паверх тут нават ёсць гэтая хуткая запампоўка. Так, а мы можам сюды прайсці, так, таксама. Ух. З таго времени, калі я быў тут, when is crawl space? Crawling in my skin, так. Crawl гэта не поўзаць. Ну-ка, перакладі мне. З каких гэта падпольная прастора забіта, так? Добра. Яшчэ. Я разумею, што гэта бацька мог іх падвінуць тут. Не пакласці. Ставлю на тое, што... Ставлю? Ёсць такія словы беларускі? Ставлю. Ставлю на тое, што гэта бацька гэта тут паклаў, так? Тата павінен быў гэта падвінуць. Гэта толькі адзін шлях справядлівы, так? Это only fair. Толькі так. І ніяк інакш. Ну гэта дакладна тое ж самае, так ён тут кажа. Ну, сходзім. Так, я ставлю. Дзякую, Тэрхе, будзем ведаць. Так, хто у нас тут? Віч, гэта наш пакойчык, так, у нас ёсць. Мы нават не на гітары бацалі, а на бас-гітары. Мы бас-гітарысты былі калісьці. Бас-гітарыст. Ложак. Тут што яшчэ ёсць? Віч дэгу. О, все, мы паклаліся на ложак. Мы зараз будзем адпачываць. Рабіць спадкі. Такім чынам мы дайшлі дадому, пагутарылі з бацькам, нават з дзядзькім са сваім. Може, гэта маці была. Так, і мы прачнуліся. Прачнуліся, так. Ці можам мы пазгуляць на бас-гітары, так? Але ж якуюсь песню. Пазней, ці Space Dragon мы можам згуляць. Давайте Space Dragon згуляем.
Wanderer in the Space. Странник, странница. Блукать, не. Блін, треба сиру до тосту, але так лянота круг маздамеру резать. Угу. Круг маздамеру, а это такие у тебя там нават столько сыра есть? Ничего себе. Это я не так себе уявляю. Ми камамбер використовуємо, звичайно. Так а що там, закинув, мені здається, 2 хлібушки. Ну, здається, тут треба розуміти, наскільки далеко у тебе кухня, може вона просто у тебе вельми великі покойчики. Треба йти, може, на другий поверх, на третій, де вуголь спускатися на перший поверх, як це зробити. Так, ну, блукальниця у космосі. Mount of Forbidden Platz. І що, ми будемо гуляти зараз? Space Dragon. А як тут? Я не розумію. А, все. О, тут. Конечно, тут можна було і першу пісню зробити як-то легче. Який з мене бас-гітарист. І з кожним, мені здається, натисканням я ліпі і ліпі витримується. Здорово, что у тебя тут коты играют на гитары, на бас-гитары. Я бы хотел попросить. Гитары шмат хто має досвід, а ось на бас-гітари. Ось гэтага треба було починати. Все, я пошел в эту струмень, пошел валю. Два килограмма твердой сырной головы незручно резать. Капец, а откуда у тебя столько сыра-то? Поглядел, тут уже треба, тут не здається ще акт. Ось такі ми бас-гітаристи, шмат помилок зробили, але ж, здається, не вельми дрэнна сышло. Можа тут нават есть ошибка, калі больше за 80% правильно ты зрабіў. Літаральна тут я не ведаў гэтую песню, так? Все, можем яшчэ гуляць? Што ты распавядзеш? О, that looks older. Ну, маці пасталеўся, мы пасталелі. Калі мы доўга не бачымся. Maybe once more. Не. Можа, калі новая песня будзе. Купила, люблю сыр, у меня и бры, и камамбер, и казины, и ничего себе. Ну ты вообще прыгажуница, это сырная прыгажуня. Господыня сыру. Быў яшчэ
клинковы, але ўжо даела. Я ніколі не еў клинковы. Клинковы гэта які? Які клінам робяць? Клинковы. Цікава. Мне здаецца, можна з гэтым наборам рабіць гэтую сырную талерцу і увечары папіваць якоюсь вянішка ці можна яшчэ каўбаскі якісь дадаць і вось так рабіць сырную гэтую вечарыну звычайна. Так, глядзім, што тут у нас кнігі. Гэта было вельмі добра, калі калі дзед даў мне гэты Apple Crate з жахлівымі гісторыямі. Apple Karate, што такое каратэ? Чакайце. Працуе перакладчык. Скрыня. Всё. Скрыня з яблыкамі. Клинковы. Угу. Там таксама было написано клинковы. Гэта ўжо другое. Прыкладна такі вечеры насамрэч клинковы. Клинковы традыцыйна беларускі. Ты шо? Я не ведаю, я же, з Вілейкі прыехаў. Не з Вілейкі, а з Вінніцкай вобласці. Рассыпісты салёны сыр. Просто у вас досведа болей, я нават вам заздрошчу, што вы столькі ведаеце. Рассыпісты салёны сыр. Будзем ведаць, можа калісьці пачастуюць хтосьці. Not sure now they ended up here. Яны скончыліся, так? Гэтыя жахлівыя гісторыі. Смерть прыйшла да Віглсбері. Це Фансі Корпс, мы пераклічваем, здаецца, гэтыя кніжкі, якія ў гэтай скрыні. Гільмол Стівенсон, Корпус Book the First, Lady Shark, The Story at Hollow Hill. Шмат чаго тут. Добра, давайте далей. Тут якаясь птушка сядзіць у клетцы. Так, гэтая птушка яшчэ жывая. Запытваецца наш галоўны герой. Так, тут вось ёсць гэтыя фота нашых бацька і маці. Мы калі вось раслі, мы нават скончылі якусь адукацыйную гэтую. Ці гэта хто? Гэта мы. Так, я быў такім мілым тады, мы все былі тады мілыя, так? Мілыя. Все з нас. Мы маглі зладзіць падарожнічнае шоу «Миленькие Бароускинсы». Бароускинсы, можа, гэта іх гэтай. Бароускинс. Это... Бароуша гэта... Borrow things. Калі ты рэчы якісь-то бярэш на нейкі час. Не ведаю, як это на беларускай. Аддалжваеш долг, як будзе. Не ведаю. Дарэчы, моў Польшы, магчыма, яго знайсці, літоўцы дакладна робіць. Гэта наша агульная кухня з часоў ВКЛ. Можа быць. Здаецца, тут шмат робяць розных. Нават беларусы робяць. Трэба гэта знайсці. Будзем ведаць, што клинковы. Можа, на польскую перакласці, так хутчэй будзе. Пазычаеш. Добра. Пазычаеш гэта борроw, так? Пазычыць гэтую скуру Бароускинс. Добра. Так, у той бок мы зараз пойдзем паглядзім.
Тут таксама ўсё гэта завалена гэтымі коробкамі. Коробачцы там стаяць. А як тут прайсці ўніз? Як прайсці ўніз? Не? А вось. Так, дарагі, даражэнькі. Так. Подойди ко мне на кухню до того моменту, як сыйдзеш на вуліцу, так? О, гэта маці. Баця пайшоў працаваць. У нас вочы маціны. Прывітулі, мам. Як ты? Домой. Добро пожаловать. Я не ведаю, як добро пожаловать на беларускай. Толькі націск на А. Пазычаеш? Пазычаеш нават? Нічого сабе. Дзякуй, пазычаеш. Пазычаеш. Добра. Трэба як-то гэта трымаць у галаве. Так, прабач. Мы сёння mixed up, гэта калі штосьці з адным з другім змешваць, так? Гэта было маленькае паведамленне. Добра, мам. Дарагі, так. Всё у парадку. Всё добра. Так. Што ты маеш на ўвазе? Што маеш на ўвазе? Штосьці здарылася? Мне было патрэбна толькі прыйсці дадому, да хаты. Так. Добра, даражэнькі, але ж я думаю, што ты зможаш разумець мае гэтыя хваляванні, так, хвалявацца. Так, пачакайце, тут якісьці вялікі тэкст. Звычайна, другакурснік коледжа проста ўзяўся і робіць гэта. Другакурснік? Я ведаю. Ты можаш мне распавесці, калі штосьці адбылося, так, ці штосьці здарылася? Мам, усё ў парадку, сапраўды. Можам пагутарыць аб гэтым у другі час. Добра, даражэнькі, гэта цалкам нармальна. Дзякуй, мам. Я ставлю на тое, што старыя сябры, яны будуць вельмі рады цябе пабачыць. Так, you wouldn't happen to know where Greg is, would you? Ты не ведаеш, где Грег зараз, не так ли? О, Грег, ён працуе у Snack Falcon. Так, в тауне, в городе, в центре, запад, захад, так, захад. Каля Клік-Клака. Я збіраюся падбегчы і павітацца з ім. Так, ой, там было яшчэ, здаецца, на выбар. Так, і, ну, тады тебе здорова вабіць час, так? Ой, гадзіннікі ў выглядзе котачкі, ну, тут прышпільны, прывабны, тут гэтыя гадзіннікі зроблены. Котачкі, і гэта як, напрыклад, у нашай вселенной, гэта ў нашым сусвеце, калі гадзіннікі зроблены з чалавека.
і чалавек вісіць на сцяне і такі таксама прышпільны. Ты цыкрыш якісьці. Але ж калі з котачкамі гэта працуе. Так шмат тебе трэба разведаць, паглядзі, што змянілася так у горадзе. Гэта калі мы ў горад прыязджаем, калі нас доўга не было, такія, тут пабудавалі новы гіпермаркет, можна бадзяцца, там усё гэта рабіць, гэтыя ўсе рэчы. Ці штось яшчэ. Просто выйдзі, паглядзі на гэтыя ўсе канструкцыі, на все гэтыя будынкі. Так, складана. Ну, 8 спринт не была б сапраўдных без будаўнічых работ. Фол, гэта ж осень, так. Не была сапраўдным без будаўнічых работ. Они осень усё робяць. Фестив. Фестиваль, фестив. Як святочна. Так, фестив гэта святочна. Даражэнькі, я вярнуся пазней. Так, пабачымся, мой даражэнькі. Што ты намаляваў? Маці намаляваў. Так, намаляваў маці, баця пасталеў, а маці не. Ну, маці дакладна заўсёды. Так, штосьці яшчэ можам тут паглядзець? Якісь думкі мы можам тут. Так, а што адбылося ў горадзе? Так, давай паглядзім. Ты можа чуў, што містер Чэндлер, ён памёр? Хто? Ну, ты памятаеш містер Чэндлер, місіс Чэндлер. Яна вучыла тваю дзяўчыну скаут-трупха, як танчыць. Яна была вельмі старой тады, так. Вельмі старой. Ancient. Не ведаю, што за слово. Ancient. Яна была старажытнай. Ну гэта ancient, як разумела. Старажытнай. Яна была старажытнай, калі я была ў тваім узросце. А як яна памерла? Таму што яна была старажытнай, так? Ці што яна была вельмі старой ад сталасці. Як шмат ёй было там гадоў. 115 гадоў, нічога сабе. Я ведаю. Калі б дзесьці было гэта спаборніцтва, тады яна перамагла б у гэтым, так? Не халеры. Не халеры гэта на WoW, так? Рабіць не халеры сабе. Part 1 Home Again. Што, мы прайшлі Part 1? Не. Так, забіць. Што? Куды пабеглі? Тут горад пайшоў. Так, стаіць. Ну, звычайна, горад якісь-то, калі ў кожнага свой дом, так пайшла вявёрачка, пабегала. Можна на дрэўце нават залезці. Так, стоп, слоу. Памедленней. Так, гэта сапраўдная, гэта осень, так? Все гэтыя дарожныя гэтыя праца Crammed in before winter. Crammed, я не ведаю, што за глагол. Зараз паглядзім. Ну, я не ведаю одно слово, але ж што мы будзем гугліць выкарыстоўваць. Дарожныя робы зроблены да зімы. Зроблены.
Я б не хацела такого ўзросту дажываць, а сам не можаш сабе дапамагчы, ўсё баліць, мазгаўня не варыць. Ой, ну так нам трэба, не ведаю, паміраць у якім узросце тады, у 80. І у якімсьці, я не ведаю, калі ты там в інцыдэнце прыгаеш з вышыні на парасоне, не парасон, на парашуце. Так трэба скончваць жыццё. Ці я недавно траплялася, што якісьці мужчына ў Амерыцы набыў себе самалёт і загінуў у авіа гэтай катастрофе, таму што ён наўпрост не змог пасадзіць яго, і проста як-то такая гісторыя там романтызавана зроблена, што вось чэл так загінуў. 80 на байку, ну вось так, мне здаецца, ты наўпрост у гэтым узросце ляціш кудысьці на байку, ты ўжо такі, я ўжо ўсё паглядзеў і так скончыў жыццё даволі прывабна, а не гэта пакідаць на ўсю сваю сям'ю, гэтыя ўсе пакуты з альцгеймерам і деменцыяй. До таго моменту, як ты хочаш прайсці праз гэтую дарогу, так, амаль што 20 хвілін, которые я мяркую не. Добра, тут зачынена. Так, мы можем вярнуцца дадому, да хаты. Тут якийсь у нас прывабны козлік. Твінгмайер. Містер Твінгмайер, так. Мае. That you? Гэта ты? Канешне, гэта я? Не. Well, it looks like мае. Гэта выглядаеш як ты. І пах у тебе як у мае. У меня есть пах. Калі ты была гэтым нашым дзіцяці, маленькай, Сьюзен, яна цябе звала як маленькая дёртбол. Гэта брудны мячик. Не ведаю. Так, добра, я была дёртбол, і ты зараз дёртбол, і я лічу, і я так мяркую. Cradle to Grave 100% дёртбол. Гэта быў дух. Так, ну я пагляджу. Так, see you around, побачимся. Твінгмайер, добра. Ось так мы перакладаем. Ой, а тут вот такія прыгожыя восеньскія зробленыя дрэвы. Як дмухавцы, даецца такія. Так, куди нам далі можемо пройти? Так, на Y можем поглядзець, што мы намалявалі гэтыя 3 наши доміка по суседству, так? Так, тут хтосьці сядзіць можем таксама. Селмерс. Што ты робіш дома, так? Я просто з'явіўся, не з'явіўся, прыехаў сюды, так? Воу, не халера сабе. Так, я мяркую. І што, ты просто не прыйдзеш назад? Так, ну гэта странно. І ўсё. Так, і як твої справи? Не, все добре. Я і Дениса разошлися. О, ні. Ён атрымаў... гэта дзяўчына, вот. Ён атрымаў працу у новай калоніі, новай турме па-за Брідлем. Ён сустрэў якусь дзяўчыну на заправцы.
Так, эх, у Мінску ўжо Silent Hill, лісце адразу за задамі апала. Угу. Ну так, у нас таксама я сёння бадзяўся па парку, і там уже лісце не такое ўжо прышпыльна правадна жоўтае, но гэта такое бруднае, ўжо карычневае, мне здаецца. Так, які казліна? Казліна. А ён свабодны агент. Я палагаю, мяркую. Яшчэ. Якое гэтае слово яны выкарыстоўваюць для той зброі, якую яны зарабілі у джейл, у тюрме, за кратамі. Падобны на нож. Эшиф. Я не ведаю. Будь здаров трохи. Да, ёмана, мне нешта алергія. Можа, гэта сыр, можа, не шмат сыру, але я не ведаю. Можа, просто ввогуле. Мы живем каля дарогі, у нас тут шмат пылу падымаецца і залётвае, нават калі тут ёсць гэтыя фільтры. Шмат пылу, мне здаецца, 2-3 дні не прыбіраеш, і ўжо бачна. З гэтага шмат гэтага чхання. Так, а што такое у нас шиф? Вже гость якийсь. Приклад будеш чи ні? Ти не видиш. Шив? Я не такой шив. Так, я спадзяюся, што Деніс, ён трымае шифтам на працы. Просто, каб яго напужаць, каб яго напужала гэта вельмі моцна, так добра. Давай зробім гэта. Каб яго напужаць прям на почку, так. Почка. Так само ёсць слова на беларускай, кроме почки. Нырка ж ёсць, так? Ну, нырку. Ось, видите, памятаю. Нырка, так, ввогуле ў нырку, так. Я гэта зраблю, ну нічога сабе ты зараз. Так, і была рад тебя побачыць, спыняйся тут у любой час. Тут яны ўжо план, як адпомсціць гэтаму жаняху ці не жаняху хлопцу гэтай дзяўчыны, чтобы ён атрымаў якісь-то пашкоджанні праз шифт у нырку. Так, таксама мы можем пагутарыць тут. Hello. Якісь-то хтосьці глядзіць на мой порч. Порч, што гэта? А що ти тут робиш на моєму ганку? Ганк? А що, нельга тут знаходиться тут? Хей, містер Чазоков. Може, гэта СНГ. Hello, my best worst student. Мой лепшы, найгоршы студент. Это я. Аха, Like constellations, hate schools. Constellations, все, я пропустил. Не грукайся ў школу. Школа, яна Вітал. На Виталик. Важно для твоей будущего. Что ты робишь у знову Possum Springs? Possum Springs. Если шо, я отбывся тут про за школы. О.
О, Constellations. Constellations. Алло. З узор'ями? Ну, калі вы ж ўсё яшчэ цікавіцеся сузор'ямі, сузор'е. Constellation гэта сузор'е, гэта як гэтай зоркі, так? У групе знаходзіцца. Я просто апошні тыдзень стала моцна чхаць, але без сімптомаў грыпу. Мо сапраўды варта прыбрацца вільготнай анучай. Можа, гэта вірусняк, мне здаецца, зараз вельмі якісь странныя гэты ўсе балячкі і захворванні з коронавірусам і яго мутацыямі, таму што у меня жонка наўпрост амаль же тыдзень болела, і пра сімптомы у нее не было тэмпературы павялічанай, але ж яна у нее быў заложены гэты нос весь тыдзень. І яна яшчэ кашляла вельмі моцна. Таму гэта можа напрост вірусняк якісь. Але мы будем спадзявацца, што гэта не так, гэта напрост гэта пыл. Come by my roof down. Прыходзь пад маю крышу the hill later на гэтым тыдні. Мы тады пакладзем на тэлескоп, ці павінны мы гэта зрабіць тады. Конечно, мы павінны гэта зрабіць. Sure things. Так, якісь-то сузор'і. Constellation мы будзем ведаць, што гэта сузор'і. Павёрачкі тут яны жалуды гэтыя ўсе прыбіраюць. А тут якісь-то грэйф, можа там на бэк-ярдзе, ці што гэта вымалёўваецца. Якийсь чырвоны будынак, а гэта на бацьку нашага падобны, не? Ці усе каты мужчыны з гэтымі вуглярамі. Ну, у него вайскоўская гэтая шляпа, можа ён вайсковец. Ваш друкуй, даражэнькія, палюба гэта вірусы нідзе не падхапіла, прыбірацца зло. Прыбірацца зло не ведаю. Прыбірацца трэба, калі ніхто не прыбіраецца за цябе. Так, жартики гэта ваши. Так, што гэта? Так, я памятаю, што гэта Miss Family быў гэты дом. І гэта не маленькія депрэсінг апартменты. Добра. І можна было наступіць на вавёрку. Давайте яшчэ раз наступім. Раз, два, три. Раз. Павёркі. Ну-ка, на якусь не, нельга. Ну, добра, так на ваверк хоп. Не, а як тут атрымалася? Добра, тут три маленькіх яшчэ падлеткі тут. На мяне падобны адзін. Эй, гэта Харлі. Харлі гэта мы, так? Ці гэта там, Харлі, што ты робіш? Маленькі Джой, ты пад арэстам. Ой, не халера. Вы яшчэ размаўляеце пра Little Joy, пра маленькага Джою. Мы выкарыстоўваем яго DNA. Так, ведаеце ли, што гэта, ведаеце ли вы, што DNA сапраўды сябе уяўляе, і прывіданні маюць DNA. Ну, давайте пра што прывіданні маюць DNA. Так, прывіданні маюць DNA. Hey lady, can you leave us alone?
это нам кажуць, ці могуць ці можа мы не перашкаджаць так ім і ставіць у пакоі. Мы лэдзі. ДНК. Угу. Ну, ДНК так, ДНК. Просто па-ангельску ўсё, мне гэта свіч робіцца. ДНК. Так. Не перашкаджай нам. Лэдзі. Хто тут лэдзі? Я лэдзі? Я можа... Такім чынам, што? Я дзяўчына яшчэ? Ці можа я хлопчык? Ці можа яны не ведаюць, хто я? На мать я более подобны, тому я не ведаю. Дэнни, так тебя звать? Так. Я думаю, ты быў сеньорам, які, калі я была фрэшменам. Хто такі фрэшмен? Які верагодна. І як твої справи? Я страціла працу. О, не. Яны сказалі, што construction, будаўніцтва гэта заўсёды набіраюць, так, сябе на працу. Але яны не набіраюць. Сам факт, яны часта lane off. Так, пачакайце, тут складана lane off. Для мяне складана, для вас можа не складана, але ж насапраўды, факт насапраўды. Гэта часта звальняе хлопцаў па імені Дэн. Угу. Што ты збіраешся рабіць? Так я адчынена. Я адкрыта для гэтых прапаноў. Вось. Пабегла псюка выгуліваць. Так, добрага цеж пацару. ГГ дзяўчо. А главная гераіна дзяўчо. А, так ты глядзела нават? Першакурсніцай. Угу. Так, у трохі добрага ж пацару. Будем ця чакаць. І добрага настрою. Так, don't give up, не здавайся, не спыняйся. Я упэўнены, што хтосьці нанімаюць у горадзе. Я была каля годаў без працы, так, беспрацоўная. І так, late off, я уже забыўся. І на гэты раз я пратрымаўся толькі 6 месяцаў, першы мяне звольнілі. Late off — это звальняць всё. Ці ведаеш ты, што гэта азначае для рэзюме? Не, сапраўды. У меня зомби-резюме, так. Мёртвая. Яно мёртвая, але ж яно ўсё роўна прыходзіць праз усе гэтыя месцы. Это калі такім чынам, калі у цябе рэзюме, його шмат хто ўжо паглядзеў, і яно так вось качуе, таму яно зомбі. Ці яно не змяняецца. Таму што ты на працу цябе не беруць, яно такім і застаецца. У меня ўвогуле няма працы. Ой, прабач, што мы ўвогуле закранули гэтую тэму, што я себе ўсе гэтыя вушы туда пра гэта распавяла. Як твои справы, так? Мои справы добрыя. Я just dropped out of college. Dropped out — это нават тебя можа звольніць, это таксама адчислили. Не?
Скончыў. Скончыў у коледжы, жыву з бацькамі. Добра. Оу. Ты зноў звычайны гэты падлетак, так? Тынейджер. Яна просто дарослы, які жыве са сваімі бацькамі, так? З яго parents. Так і гэта трымаецца, што яна лэйдзі. Ўсё ж такі. Але ж гэта не выглядае, як будто ты не unemployment, не да працы. І ты пашчасліва рабіць гэты daytime хобі. Яны тебе даюць грошы, а тебе не трэба заплаціць за рэнту. Ну, в общем, у нее пессимистичны гэты ўзор, таму што на праца, а яшчэ плаціць за аренду, яна ось праецыруе гэта на тое, што яму пашанцавала, што не яму, а ёй пашанцавала, што яна жыве з бацькамі і ёй не патрэбна гэта рабіць. Так, не трэба рухацца. Добра. Що, кудысьці сайдзем, забяжым, ці што? Тауне цэнтр платформ. Платформа ў цэнтры, так. Тут можна штосьці дастаць, мне здаецца, можа брашуру якусь. Што гэта за... Harvest. Уи. Лапуся, такая вялікая лапуся. Harvest. Harvest гэта збор ураджаю, так? Possum Spring Annual Harvest Quarks. Мы будзем віншаваць, азначаць восеньскія гэтыя колеры, восеньскія свет з вашымі суседзямі, гнаць кантэкст, канцэрты, ежа, гульні і якийсь crazy касцюм, парад. Октобер гэта што у нас? Верасень, кастрычнік 21-24. Спонсор Possum Spring Chamber, коммерция Bless Rest Funeral Parade, Катросер Аторней, Хам Пантер. Добра, а тут місінг хтосьці пропав. Кэсі Хартлі, 19 год. Это не мы, Кэсі Хартлі. Last at the dusk at the June walking with sword along the tracks behind the former. Так, у ліпень, жнівень, кветень, не? Кветні. Прайшоў. У него был чорный худи. Распоряди нам про где находится, где Кэсі Хартлі, любой час. И до полиции. Так а что это? Это меня шукали? Так я живый, не? Ці я не живый, сапраўды. На меня подобный, не? Firewood for sale. Что тут еще есть? Катя Лонгшин has never lost a child. Sperbook Odyssey. Ты что? Тут есть 6. This is just patronizing. Патрон. Что такое патрон? Та які charity money? Патроны. Так, будешь перекладать ці не? Добра, гэта просто што? То пакінуў гэта тут, а што пакінуў?
О, мен, it's bouncing. Ну, так як звичайна котка тут атрымліваецца з гэтым. It's bounce. Это што яшчэ можна зрабіць? Можна памоваць, так? Possum Springs. Можна ў бок тут все гэта пакласці, взять гэту вялікую нельга. More like awesome. Тут домікі, грейвярд, гэта кладбішчы і телега з вуглем. Так, а навошта тут гэты баунсінг зрабілі? Типа як котка пагуляцца і все, добра. Сыходзім. Так, неспешліва зараз. Гэта што, гэта Subway? Невялікі тут горад, калі ёсць Subway. Trolley-side News. Выглядае як щось можна купіць тут. Тут бот, мне здаецца, тут можна на лодцы пройсці, так? Мне здавалося, що гэта як метро, а гэта не метро, но здаецца прышпільна. Давайте спачатку будем глядзець тады. Пироги. Пироги я нават ведаю, гэта як польскае слово пироги, не? Там будут гэтыя пельмяшы, delicious pretzels. А мы можем там штосьці взять? Ці мы зараз не можем взять, тому што у нас нема грошай. Хей, я толькі павярнуўся ў горад. І я вельмі скучаў па гэтаму, так, болей. Хей, я памятаю цябе. Вітаю тебе. Вор? Тиф. Вор, гэта як крадзе, так? Эй, да ладно тебе. Гэта было много гадоў таму. Аднойчы вор, заўсёды вор, так? Добра, а знаеш што? Гэта нават і не рэстаран. Гэта просто фудстенд у дыркі, так? Гэтае месца, яно было ў бізнесе ўжо 50 гадоў. Гэтыя чортавыя 50 гадоў у гэтай дзіркі, так, дырэ. Ведаеш, што яшчэ было ў гэтай дырэ 50 гадоў? Мёртвыя людзі, якім за 60, так? Больш 60. Ніякой цябе павагі. Ніякой цябе павагі гэтым часам. Ты можаш захаваць свае вот эти вот pretzels, мне здаецца, пироги. І свае дам пироги. Так это тут і pretzels, і пироги. Да. Так. Иди прыгни у раку. Тут якісь усе злые мне до нас. Мы можем узяць, не? Сцянуць, але ён чамусьці не хоча гэта рабіць зараз. Звычайна тут хтосьці рыбачыць у туннельным гэтых, у туннельных, каб злавіць туннельную рыбу. Таму што, а чаму бы і не? Так, халеры, чортава не. Узмацнёнае гэта. Туннель затоплены, і шмат тут вось бадзяецца рыб. Trolley-side. Так, бежим. Тут можна паглядзець на сцяне, тут шмат, мне здаецца, якіхсь-то, хто займаецца гэтым вуглем, так, майнер, якісь-то шахцёры.
Так, а тут якісь та хлопці. Вони, мені здається, не вельми по-сябровську будуть до нас ставитися, але ж давайте погутаримо. Здорово, тінейджери. Здорово. Що ви тут робите? Пацики. Та нічого. Так кльово, що нічого не робите. Кльово, що гэта все бадзяюцца тут, так? Ну, яшчэ. Мы рабілі так само, калі былі у вышэйшай школе. Так. Я не был в вышэйшай школе так давно. Ну, ты ведаеш. А колькі тебе гадоў? Мне 20. Ой, ты яшчэ не можешь нават купіць гэтае піўцо. Не могу. А у тебя есть машина? И машин нема. Чё? Поутарили. Вот такие у нас диалоги с подлетками. А у 20 нават и пиво не могут продать, так? У краме. Так, побегли тогда сюда. А, тут зачинено. Да и мы выходим на поветр. Так, мы прошли таун-центр платформу. Ой, там яшчэ мы... Глядзіце, котка. Котка сапраўдная. І мы котка таксама. Social Security Administration. А, мы можем пройти, могли пройти праз низ и пройти вот так. Дайте я погляжу. Паттиборн. А не, мы там нават так шмат пройшли, что вялікі скелетон, вялікі шкелет. Чому вялікі шкелет? Не зразумела. Harvest Salt, All Picks X. Топоры. Сякеры. Таун-центр. Что так шмат на Б тут нават. Вот то. Бэкпоун. А, ну ось мы пришли сюда. Пробегли унизе. Тут пободялись. Можем пройти нават сюда вверх. Тут зачинено, так? Что это? Ой, мой бог. Какое на дворе могло зрабіць гэта, што я пропусціў? Гэта безумие з нас, так? Я все ж... Ну добра, я все ж таки не собираўся пайсці да гэтай... да царквы у любым выпадку, так? Гэта шлях да царквы зараз. Мне здаецца, што гэтае месца, яно на шчэпкі разбіваецца, так? Патроху. Fallen apart. Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня. Што гэта? Ой, А я могу поглядзець на гэту размову спачатку? Так, тут хтосьці курыць, хоча пакурыць, а хтосьці хоча кавы папіць, так? Калі на Б, то гэта квесты ўжо пайшлі. Мадам, а вы... О, тут ёсць нават гэты... Янот. Паласкун, так. Б. На Б нічога не адбываецца. Б. Не зразумела, на Б тут жмеш і нічога не адбываецца. Добра, тады мы крочым далей Market House. Можна вось гэтыя дзяўчыны тут. Эй, киллер. Не зови меня так. А ты кто? Я Лоры М.
Адкуль ты нават ведаеш пра гэтыя рэчы кілеры? Это была вялікая справа, сделка, сделка, не ведаю. Нават з сярэднімі школамі, для нас у сярэдняй школе вучыцца. Так, это было вельмі даўно. І што гэтыя школяры казалі? Ты паклаў іх у хоспітал, у бальнічку, і ніхто не ведае чаму. Яму падабалася прыхадзіць штосьці з гэтага? Не. Наша маці казалі не размаўляць з табой, так. Таму што ніхто не ніхто не ведаў, калі ты можаш з'явіцца зноў, так? Добра, такім чынам можаш павітацца з сваёй маці ад мяне, яна гэта, як-то, па гэтаму будзе ставіцца з любоўю, так? Ой, яна she's gone, яна сышла. Сышла з жыцця? Ой, прабач. О, все добра. Да. Тут усе памерлі, ріп. Так, што у нас тут? Я думаю, што у меня ёсць гэты great uncle or something on this. Здаецца, ён мае на ўвазе, што у него есть штосьці дома пра як статуэтка, можа. Where you go, Ансем Боровскі. Боровскі... Як то тут было? Боровскі... Пазычыш, так? Анселм. Нават калі ён быў жывы, ён быў трагічны. Трэджик. Трагічны, можа, сумны, турботны, не ведаю, трагічны. Так, пробегліся. Видео от посту. Postabilities. Таксама гэта пазначае, што гэта 2. Или таксама гэта таксама. Гэта якась памылка, яна зрабіла нават так дрэнна, што не магло бы быць, так. Тут якісь-то жартики на ангельскай, што я нават не разумею па кантэксту. Так, што яшчэ? Так, тут мы прыйшлі, выйшлі. Миллерс. Амаль што ўжо 5. Трэба зачыняцца, так, или сыходзіць. Так, адкінь сам Брюс і паглядзі на Смелтерс. Так, чыняць тут нельга нічого. Давайте яшчэ далей пойдем. Снэкфэйкен. Снэкфэйкен мы можем нават зайсці. Гэта крама. Снеки до школы. Снеки до школы. О мой бог. Матка боска. Хей, Грег. Что ты тут робишь? Я вернуся. Ты вернуся так, як сёння? Так, вернуся, як я вернуся.
Гэта вельмі дрэнна, што ты не памёр у коледжы. Што? Гэта вельмі дрэнна, што ты не поймаў гэты flesh eating disease. Гэта калі ты жрэш сырое мясо, так? Это у них жарточки такие. Гэта вельмі жахліва, што ты не присоединіўся да мёрдвер культу, да культу забойцаў. Это вельмі плохо, што ты не потерял свои лимзы. Лимз. Лимз гэта які паверх галавы, ці які лимз? Своя конечность, так, конечность. И в фриксота машин инциденте. Бог ты мой, гэта вельмі добра тебе тут бачыць. How Angus. Ты ўсё робіш гэтыя рэчы? Пачакай. Будзе абдымаць нас, што ён робіць. Змяніце музыку. Што будем танчыць зараз? Што? Энгус. Што ты тут робіш? Я жыву тут. З какого часу? З той прошлой ночи 11, як-то так. Гэта выдатна. Прыходь да бэнда папрактыкавацца. О, мой бог, а бэнд яшчэ робіць гэтыя рэчы, яшчэ існуе, канешне. Калі мы можам папрактыкавацца, пагуляць, так? Зараз? Але калі ты скончваеш гэтую працу? Я зараз скончваю працу. Точняк, рэальна, сапраўды. Ах, ну што адбываецца тут? О, мы нават прыйшлі да бэнду, так, зараз? Танкі Ангас. О, гэта ты. Гэта Майя. It's Майя. І ён вельмі нас рады бачыць. Такім чынам, як праходзіць гэты ваш паці? Я нават не ўпэўнены, як ён нават застаўся адчыненым, так? Як тыя падобныя шмат паці, якія былі там, сапраўды? Тебе патрэбна шмат паці, каб захаваць барна Шабранбег. У меня есть твой старый бас. Эй, чувак, я не думаю, что я тебя памятаю. Хэби, гэта my back, это моя спина Майи, так? Потому что с другого боку зараз. Ой, пытанкі. Пытанкі, так. Яна павярнулася до нас. Што? Пачакай, што? Ты тут каб згуляць вместе з разам бэндзе. Я гуляю на барабанах. Але ж гэта не барабаны. Гэта кампутер. Ой, гэта звычайна, гэта праўды, яна также гуляе на бас на гэтых. Ой, так, я зразумела, што гэта гэта бас парts. Але я магу прыбраць іх. Давай прыбраць іх на твоем компьютере.
Майя, ми збираємося зараз згуляти пісню, спів, так? І ти повинна нам згуляти. Ну, а я навіть не пам'ятаю. Это навіть не драмси. The Annual Else. Ой. Це ще можна читати текст унизу, я навіть не бачу покуль. Ой-ой. Та-да. Я трохи просичався вже в цьому гітар-соло. I'm always here and just now here. I'm where. Ой, що тут? Так, пішов якийсь сильняк там. Згуляли у бенді. Oh my, this was... Гэта было вельмі дрэнна, вот, як гэта было. Ну, я сапраўды не ведаю гэтага песню, гэтага спева. Holy Crab, святой краб. Святы. І гэта было складана зрабіць, нават. Тебе трэбна прыйсці і папрактыкавацца, так? Ну, я спадзяюся, гіс. Мои wrist hurts. Штосьці у меня... Крэб гэта не краб, не святы краб, а што тут Джей Йокомас? У меня болит запястье, болит за запястье, я уже запамятовал, что это. Мое запястье болит. Угу. Дякую, Великий, що допомагаєш. That was great. Так, це було видатно. Як тебе побачити, як ти повернулася. І як ти гуляєш на своєму хорбл на басу. Краб гэта на кшталт шит, толькі больш мякка. Ну так, типа, перакладаецца яно ці не перакладаецца, я не ведаю, типа, на беларускай, які будзе адпаведны гэты пераклад. Добра, а мы будзем сёння вячэраць, так, дайнер тинг рабіць? Ну, звычайна. Уху! Е! Хіпа-хіпа. Хайпа-хайпа. Так, почекайте.
Так, вертаемся. Пицца. Пицца. Hell yeah, did you miss... Так, ты не запамятовал про пиццу. У них была пицца в школе. Так клево, так классно. Давайте так само. Ну, жрут тут пиццу нашу в перроне. Эта пицца не такая добрая. Она довольно-таки несмачная. Сябры, вы нават не чулі пра scale піцы масштаб? Про масштаб пиццы. Пицца, ну я не похожусь, что она, что пицца добрая. Про что? Что есть помер пиццы, так? Помер. Калі ніхто не скончыць з гэтым, то гэта будзе дрэнная піцца. Но якімся чынам вышэй за гэта, яна ўсё ж такі даволі добрая. А якой другой канец гэтай шкалы? Гэта шкала, не маштаб у гэтым сэнсе. Дзякуй, Маста, хутчэй шкала. Шкала пиццы самой дрэнной до самой доброй. Так. It's pizza all the way up. Поза шкалой пицца добрая. Так, пицца добрая. Ой, тут нават подъедаюць. Чамусь хтосьці не ест гэты. Я по stabilities, я не знаю, что такое по stabilities. Пропалились. Не ведаю. Пропустил по stabilities, что это по stabilities не перекладается. Что? Про магчимости. Abilities. Я не дотрагиваўся до гэтых крустаў. Павінны мы пакласці. Гэты динер быў так, засіцца конфі, гэта вельмі так козім сидзім. Яда яна ж не вельмі смачная, але ж мае свой прысмак, мае свой шарм. Ты вельмі прыгожая для сённяшняга снедання. Так, сябры, калі ласка, я была як-то вырасла так з гэтых вечерніх пасядзенняў. Ты і як Дилан Рэдс. Мабыць, нейкія прысмакі, мабыць, нейкія. Тут мне здаецца, што тут по кантэксту мне не вельмі добра атрымліваецца перакладаць. Так, калі мы збіраемся згуляць зноў, то play out, или выйсці на сцэну, можа. Майя, мы не гуляем, мы не гуляем, як сапраўдны бэнд гуляе на публіку, так, на публіцы. О, у нас ёсць праца, Майя. Так, я працую ў відеаадпосту. А я працую ў All Pickaxe, патрымаю топор, сякеру. Я думала, што вы яшчэ ходзіце ў школу. І isn't that your dead store? Ці не з'яўляецца ли гэта крамай твайго бацькі? Так. Давайте пра бацьку спытаем. Конечно, гэта ён. А я лорд снеков в Фалконсе. У них все есть праца, яны ўсе у якіх крамах працуюць. А где Касей? Ой, ты нават не ведаеш?
Касей так само памёр. Памёр? Калі? Hoped. Hoped, что это? Надейно train I bet. Хоп, гэта прыгнуць, так яшчэ скокнуў на па трамвай, мне здаецца, так, я мяркую. Я лічу і я ставлю на гэта. Ён заўсёды казаў, што зробіць гэта. І ў адзін дзень і ён проста сышоў з гэтага сусвету. Зробім clean break. І нават, зрабіў проста якісь-то перапынак і нават нікому не напісаў, ці рабіў што з гэтага, так, нікого не распавёў нікому. Так, ён падарваўся, дзе Касей, ён падарваўся. Насамрэч чытаеце як Кейсі. Кейсі, так, добра. Ты, можа, Камаха ўжо гуляў гэту гульню, ты ведаеш? Касей, так, well, good for him, I guess. Так, гэта было добра для яго, мне так здаецца. Яго бацькі, яны рабілі гэтыя постары, да, які знік хлопец. Але кожны ведаў, што адбылося, так. Кейсі, так, Кейсі, А што ты робіш, Маі, зараз? Я была в колледжы, чаму з пытальнікам. І чаму ты ўсё яшчэ не тут? Я не працавала над гэтым, так? Я магу уявіць сябе. Кейсі проста скокнуў цягнік і знік кудысьці, а не кінуўся пад цягнук. То есть ён жывы яшчэ, то есть ён не hop in the train, гэта калі ты не пад трамвай, а просто узбег хутка, так, скокнуў. Тады ён жывы, можа, Кейсі. Добра, будзе добра, калі трэба ўжо збірацца да хаты, так, чэл? Ангус, у него есть гэтае спатканне с Sword People Online. Это, может, гульня якаясь? Ён шчаслівчык. Шчаслівы, так. Гэта вельмі файна, што я павярнуўся сюды назад. Чувак, мы можем тут бадзяцца цэлы дзень. Ой, матка боска, Holy Crap, святый краб или святый лайно, так, вот что. Это рука, ці гэта рука? Это рука. Арм, это рука ж? Никому не двигаться, так, никому не рухаться. Давайте я с помощью палки этой потыкаем. Чур я first, так, я перший. Святая какуля. Святая какуля добре звучить. На Holy Crab. My is like tampering with evidence.
Мне трэба пачынаць без хвалявацца аб гэтым. Каб запамятаваць dismembered. Member гэта памятаць, а dismembered каб забыцца шлях да майго дому, так? Я бы хацеў на гэта паглядзець. Тебе не патрэбна нават твои вушы, каб гэта пачуць. Каб гэта увидеть. Так, ціха. І яны зараз тыкаюць палкай у руку, так? Гэта мае тычы. Ой. Ой, тут нават прабег. Это так, навошта тут? Мы тычым палкай. Тыркаем. Так, а што мы робім? Што рабіць-то? Што там павінна адбыцца? Ён баіцца, каб не казаць шлем на сваім шляху. Дзякуй за пераклад. О, ну. Так, мы знайшлі руку. Так, пакладзі на землю сваю палку і отойди, кажа паліцмен Майі. О, добра, не трэба тэйзерць, выкарыстаць гэты тэйзер шокавы, гэты, так, пісталет, а шокер на мне, ці што гэта з гэтых не абяцаю. Так, добра, я думаю, што гэта час для Ангуса, і трэба ісці дадому, так? Пабачымся заўтра, Маі. Так, я не хачу, каб хтосьці з вас сёння хадзіў домой увечары. Body System. Штосьці дрэннае адбываецца. Я могу подвезти до дому мою офицер. Так, thank you, Бэя. Да, дякую, Бэя. Давай зробім гэта. Let's roll. Или давай рухаться, давай катиться на машине. І таким чином. Ты працуєш у Allpix X. Падхапі сякеру. Так. Яны тебе навучаюць, каб трымаць гэты сямейны бізнес, так? Кіраваць гэтым. Яны? Хто яны? Ну, твои бацькі. Не, не мае бацькоў, так? Они загінулі, можа? Хей, паглядзі, мы зараз прыехалі. Але мой дом, ён нават не ў несколькіх блоках. Выходзь. Ну, добра. Дзякуй за райд. Сыходзь. Ну, яна якісь пытанне задала, што мне спадабалася, так? Я так і падумаў, што абесчлененны жах які. Бесчлененны. Угу. Так. Бацька ўжо прыйшоў з працы, як звычайна сядзіць на канапе. Эй, кітень. Паслухай мяне, мне вельмі шкада за нашу папярэднюю ноч, за апошнюю ноч. Я сапраўды думаў, што ты прыйдзеш да хаты гэтай ноччу. Усё добра.
Праходзь праз... Я прайшоў праз равін, праз стары гэты фэктары, праз стары будынак і амаль што памёр. Чаго? Гэтыя локсы, гэтыя дошкі, яны амаль што забілі мяне, так? Ну, нормальная з'ява ўсё ж таки. Я тебе абяцаю, што я ніколі больш тебе не ставлю, каб ты странствовал зноў, так, Stranded. Кажу тебе, что вот что. Як наконт, чтобы я пришел сегодня додому ночью. И мы прошлись назад с бас-стейшн. И откуда мы пачнем? Start over. Я не веду, start over. Добра. Добра, бацька, добра, тата. Хей, май. Дзякуй, што мяне падхапіў. Ну, они таким чынам абыгрываюць таким чынам, што яна вярнулася, і ён падхапіў яе з бас-стейшн і гэтак далей, каб загладзіць гэтую всю сітуацыю, што ён забыўся, што яна прыехала раней. З вяртаннем, так. Я іду паспаць. Мабыць, мне здаецца, у тебя быў сёння вялікі дзень. Дабраніч, моя дачка кіценька, моя тут вось. А мы што зараз ідзем? А што мы намалявалі? Баця пастарэў, тата пастарэў, але ж ён такі ж усё ж прышпільны, так? Стил фані, смешны. Оба-на. Мы ідзем спаць, так? Зноў на басу, можа, гуляем? Там, мне здаецца, новых спеваў не з'явілася. Якуюсь песню. Later Space Dragon. Die Anywhere Else. Die Anywhere Else, можа, гэта калі мы з гэтымі, так, гулялі бандай нашай, але мы не будзем зараз гуляць, пакуль нас не прымушаюць гэта рабіць. Bedtime, yes, no. Ну, yes, конечно. Ну, все, адпачываем. Так, далі храпака. І ўжо пачаўся новы дзень. Мы закінули свае боты. Прайшло 36 гадзін з таго момента, калі я была онлайн. This shall not stand. Мы онлайн, так, мы ў інтэрнетах зараз. Ці што гэта? No chat line. What is wrong with you? Damn it. Што з табой адбылася? Халера. Я лічу, што і закладаю, што Ангус ведае, як гэта можна пафіксаць, пачыніць. Ён ведае камп'ютары, я думаю, але я не магу. Можа, давайте з гэтай нашай праблемы падыдзем да яго першым. А дзе ён працуе зноў? Ангус. А дзе працуе Ангус? У нас здаецца, што там амаль што калі мы сыдзем у горад, мы першыя 3 будынкі там будуць пра... Так, хей, хон. Так, падыдзі павітацца, так. Тамаці?
Таночки маці. Морнінг, мам. Не вітанкі як-то. Добрая раніца, я маці на 24 гадзіны сёння. Так, сапраўды. Так само ўжо 4 часа, 4 гадзіны, так? Але я хачу выйсці, каб знайсці Ангуса. Гэта твой маленькі фрэнд Грэкс бойфрэнд? Вялікі хлопец, які трохі маўклівы? Так, это ён. Ён мне патрэбны, каб пафіксіць мой лаптоп. Так, ён лепей. Даражэнькі. Ты не можаш себе дазволіць, каб купіць новы, так? Што ты нават ведаеш пра Ангуса? А што ты ведаеш? Kinda. Так, мам, мы в бандзе. І што, зноў гулялі разам? Так, мы практыкаваліся апошняй ноччу. Але я нават не думаў, што мы будзем нават гуляць зноў. Вучыць вельмі файна, прышпільна, весела, так, даражэнькі. Так я лічу. Але ты не вельмі гучыш шчаслівым, так, калі кажаш аб гэтым. Ну так. Але я ўсё ж таки пайду знайду Ангуса. Ну, тады тебе добрага часу, добрага дзянёчка, так, моя дачка. Дзякуй, моя 23-гадзінновая маці, так. І 7 дней на тыдні. Маці гэта праца складаная. У меня быў гэты тэлефонны званок ад твайго дзядзькі Моллі. І што Моллі коп жадаў распавесці. Я вельмі спадзяюся, што ты не пазвоніш ёй, не скажаш ёй об этом, але яна работала вельмі моцна, каб патрапіць у паліцыю, так? І гэта вельмі складаная, небяспечная праца. І па сутримкі ён вельмі небяспечны. Она что-нибудь распала про то, что вот мы знайшлі гэтую нашу руку, якую мы знайшлі. Так, яна распавяла, дарэчы, гэта вельмі жахлівыя рэчы. Ну так. Даражэнькі, я знаю, што гэта дом, але ж будь таксама уважлівы, калі бадзяешся звонку. Я буду, мам. І прыходзь до цемры, ну, до того, калі ты ні з кім ты так бадзяйся. Пакуль яны не зразумеюць, што адбылося з гэтай рукой, так? Добра, маці. Дзякуй свіце. Ну, зразумела, што нахвалюецца аб нас, што там якісь рэчы ўсё-такі жахліва адбываюцца. І так, да, маці, як эта рука выглядала? Ой, яна была тут парэзана прям там, дзе вось плячо, там, дзе лбоў, не? Лбоў. А была ли там крывь, кроў? Трохі было, трохі было. Ой, я тут пропусціў гэты.
Ха-ха-ха. А что адбылося твоей рукой? Я таки поклаў на вячэру, так. Эй, сир, я знайшоў твою руку. Я не спалохаўся, што ніколі яе не знайду зноў. А людзі не заўсёды вяртаюць руку, калі знаходзяць іх. Ага. Ну, гэта звычайны стыд, так. Ну, гэта жахлівы свет. Жахлівы свет маленькі. Ну, они тут пажартавалі, што калі ты там як грошы, мне здаецца, губляеш такім чынам, што хтосьці згубіў руку, і такім чынам, што хтосьці мог як грошы гэта пакінуць сябе, а насамрэч яна там ляжыць і так далей. Hey, you kid. Дарослы. Ты павярнуўся, так? Ну, кажа, што думаў, што я кіт, а он ўжо падрос, так? Так, містер Пендерсон. Колькі мы не бачылись, did last long. Did last long? Ці было гэта даўно? Не, містер Пендерсон. А ты трымаў працу? Я толькі вярнуўся, толькі 24 гадзіны тут. Такім чынам, гэта будзе толькі на тыдзень, потым на месяц, а потым на цэлае жыццё. Вы правы. Мне не так шмат часу-то і засталося. Але ніхто не забыўся, хто ты ёсць і што ты зрабіў, ты ведаеш. І яны могуць дзействовать, як яны должны, так, павінны. Але ж тут маленькі горад, які вельмі полайт, не грубы, вежливы, прям тут. Это все было про вось гэта. Все, что у тебя есть, это маленький городок с вежливыми жыхарамі, это все, что у тебя есть. Так что назірай за гэтым. І так, это было вельмі цікава, але мне надо послухаць, як мои cells dies. Як мои клетки, можа, паміраюць. Ахаха. Пах. Пах, можа, то пока. Папа. Так, тут яшчэ все ж таки будуюць гэты роуд. Так, это мы скокнули на машину. А зараз мы памятаем, што далей там мы зноў можам пагутарыць. Як это, калі ты як ты адчуваецца, калі ты павярнуўся? Я просто прыйшоў дадому і ўсё гэта прынёс дадому. Адчуваецца, што штосьці змянілася? Так, канешне, але not really, мне здаецца, not really, што штосьці змянілася. Та тоже такі же стары, такі же стары, такі же ўзрост, такія же людзі, такія же вуліцы, такія же дрэвы. Я бы хацела кудысьці сысці з гэтага горада, так? Калісьці. І куды бы ты паехала? Я поехала бы к океану. Гэта стабільная праца, яна плаціць не вельмі вялікія грошы, чорт яго бяры. Я зрабіла ажарэлле з рэчаў, якія знайшла на пляжу і прадавала іх.
і раблю караоке кожную ноч. А ці магу я тебе павітаць, прыйсці? А ты робіш караоке? Ну, ці ты можаш пагуляць у караоке, там, паспяваць? А будет ли гэта добра? Нема ніякага сэнсу тут, дзяўчына. Нам трэба наўпрост шоу, так? Шоу, ці просто наведацца туды, гэта зрабіць. Так, гэта моя проперці, гэта моя вуліца. А ты не змяніўся з таго моманту, калі быў дзіцяці. Добра. Твоя проперці гэта твоё, гэта ўсё уласныя твои рэчы, твои проперці, жытло і гэтак далей. Я не ведаю, як проперці перакладаць больш точна з гэтым. Бяжым. Нам трэба на якусь-то краму Энгус. Я просто плытаюсь, хто з наших сяброў Энгус. Так, вёрочка побегала. У якой з крам? All Pick X. All Pick X, я памятаю, та дзяўчына, якая нас б'е, здаецца, яна нас давезла. А дзе... Можа той, хто нас сустракаў у самом пачатку мая, можа нам дапамагчы. Ці той, хто в адпосці ту. Ну, давайте паглядзім, можа гэта той, хто адпосці відео працуе. Так, be nice, the chill 3. Будь ветлівым, будь сапраўдным, будь файным. Ты хто? Ці магу я тебе дапамагчы? Я не думаю, што ты можаш мне дапамагчы яшчэ раз. Так, зразумела. Всё, так, на гэтым. Мне здавалося, што тут і тут павінен працаваць, але ж тут нікога нема. Ну, ты такі з окулярамі быў хлопчык у нашым бэндзе. Open. Вот у Snack Falcon, може, так? Snack to School. Що у тебе на голові? Що ти робиш? Эй, Майи, вітанки, так. У меня, замест моих ушей, у меня эти кубочки. Кубочки, стаканчики. Воу, не холера себе. Чаму? Мне здаецца, не холера себе. Мне здаецца, як будто я чую акеан там. Гэта выдатна, чувак. Ты бачыў Энгуса? Кожную ноч. Я маю на увазе, дзе зараз Энгус? Ён зараз працуе у відеасторы, так? Навошта тебе Энгус? У меня проблемы с этим компьютером. Может, ён сможет мне дапамагчы з адным ці з другім. Так ён сапраўды хакер. Really? Сапраўды? Я упэўнен, што ён можа хакаць, што ён можа узламаць якісь сістэмы. Не халера сабе. Это вельмі клёва, чувак. Дуд. У нас есть какое-то адпаведнае слово на дуд, на чувак? Беларускае больш прывабна выкарыстоўваць. Я з табой яшчэ паразмаўляю пазней, так? Я так, сапраўды заходзь, і я вельмі рады, што ты вярнуўся до нас. Як там тая рука, можа, ты ведаеш? Так, што за нават ад адбыўся, калі мы яе пабачылі? Што ты маеш на увазе, што адбылося? Я не ведаю. Як нават так адбылося, што рука з'явілася у сайдволку?
в Possum Спрінгі. Ну, гэта на якім-то сэнсе клёва, але ж можа быць жахліва. І як ты, напрыклад, дзве дзвяры ўнізе пад нашым апартментам. Ты жывеш у таўні-цэнтры нау? Зараз. Так, мы жывем у наступнай дзвяры. Мне здаецца, ты, чувак, ці хлопчык, ты мэйт, заўсёды тут тебя не было так доўга, так, меня не было тут. Добра. Fruits Ghost. Snake Arms, Swoop in the Fubite. Добра, тады, ну там зноў гэты фіаска кола. Мы тады сходзім. Так. От пра крыпі, пра дзве дзвяры ён казаў пра гэтыя дзве, якія зачынены, так? Добра. А дзе Ангус? Клік-клак динер. Тут нема, тут не адчыняецца. Ну, ён казаў пра відео Outpost, і што ён там працуе, так мы ж уже там былі, мне здаецца. Пойдемте тады, пойдемте зараз яшчэ раз тады завітаем. Так, з гэтымі мы пытарылі ўжо. Цікава, што з третім скокам, мне здаецца, можна дзесьці прайсці, мне здаецца, на якісь так лакацыях вышэй. Ну, вось тут, не, ён. Can you help you? Вот, мы зараз уже, теперь пытанне у нас есть. Where is Angus? Где Ангус? Ці работает ён у свою смену? Ну, гэта, мне здаецца, не на іронію, так, дадаюць у гэты, калі пытальнікі дадаюць. А гэта сёння мы пытаемся. А я пришел раней. Ну вот, чаму... Пачакай, чаму ты все звучыць, как будто ты задаеш гэтае пытанне? А ты робіш гэта таксама, так? Я не просто каментую, калі ты меня спытаеш, а я тебе пытаннем на пытанне адказваю. Сапраўды? Да? Что? Night Shift, так? Нет, ночная смена. Ну, гэта прикольно. А я дома з маім дзіцяцем на працягу дня. І до такого моменту, пакуль моя маці не прыйдзе дадому з працы. Дзіцяці. Вельмі клёвая праца, не праўда ли, так? Каб глядзець гэтыя розныя фільмы, есть цукеркі і сустракаць у всякіх прывабных, мілых хлопчыкаў ці дзяўчынак в нашым выпадку. Так, Cute Guys. А што дрэннага з гайсамі, так, з рабятамі, з хлопчукамі і дзяўчынкамі. А я не ведаю. Мілыя гэтыя гайсы, яны пераацэнёныя, так, overrated. Можа быць, гэта так быць перакладзена. Што слухае музыку, разбітае сэрца. Так, а я што, мне ў ночную смену прыходзіць, і што? Ці яшчэ няма ночной смены зараз? Ёсць подозрэнне на тое, што нам патрэбна ўніз прайсці. Тут можна вось гэтую частку завітаць. Ці можа гэтая жонка яго працуе, а ён зараз дзіцяці зараз, я не зразумеў.
Ангус не патрэбен. Ангус пол, тут видите, бачите, як яно тут размалёвана у гэтым дызайне, што вось толькі адна. Ну трэба будзе знайсці кнопку, так? Бо тут кнопку спалілі хтосьці. Мы тады можам падняцца, можна якісь тут клік. А все равно сработало на Ангусе. Hello, Ангус. Ты шукаеш маего дзіця? Так. Ангуса шукаю. Ты можешь усё шукаць для того, чтобы знайсці Ангуса. У кожнага ёсць якісьці свой Ангус. Для кагосьці Ангус гэта шчаслівае свята брак, жаніцьба. А для каго-то гэта кар'ера. Для каго-то гэта прышпільная прыфабная машына. Але мой Ангус гэта чел, які завецца Ангусам, які жыве тут. Мой дзіцяці нават Ангус will ever compare, ніякога мы не зможам нават параўнаць з сапраўдным Ангусам, які з'яўляецца лордам у версіі, мне здаецца, гэта Бог. Окей. Дарэчы, даражэнькі, можа ты сустракаў года гэтым гэтага Бога гэтым днём. А моя маці працуе у Чорч. Все. Пайшлі ўжо двігі, мне здаецца, на 30 гадзін стрым на перакладзе. Чорч гэта... Я запамятаю. Все, я запыўся слова. Кто-нибудь мне может дапамагчы вывучаць? Церква. I'm the club by default. Клик. Все. Так мы не сможем до Ангуса потрапить? Там немає кнопочки. Hi, Angus. Angus, you say, так. Это мои. Распавядзі мне пра сябе, Мэбелін. Гэта не Ангус? А што, гэта мог бы быць ён? Яго выглядае, як гэта ён? А, не, да відзення. Царква. Ты круты. Ой, подумаю, так, царква, ось, так, все. Дякую, аж потейта. Мне здаецца, што мы павінны знайсці гэтую. Все ж тут можна знайсці пімку, ці мы просто будем звоніць, пакуль нам Ангус не потрапіцца ў гэтых тэлефоннай лініі. Праз домофон. Hello. Вітаночки. А я шукаю Ангуса. Может быть, вы ведаеце, дзе ён жыве? Мне здаецца, ён пад нумаром 2, так? Калі зверху, мне здаецца, лічыць. Напісана на гэтых, на кнопках. А выглядае так, што яно зламалася. Здаецца, які-то маленькі, які жыве тут, ён kicked it in. Просто зламаў. Так зламаў, вельмі моцна нажаў, яна адвалілася. Грек? Или хтосьці з іх? Як? Пашкадуй меня, кіт, я просто тут живу, так, клік. Спыніў размову. Дзіўлюся твоей метамікраванасці і матывацыі, Всеслав. Дзякую, Шпатейта, мне здаецца, ты мне вельмі падабаецца, калі ты мне падбадзёрваеш з гэтым. Мы ідзем уже, чым далей, тем уже пераклад становіцца лягчэй, нават, амаль што па часе тут гадзінамі. Мы яшчэ пагуляемся 5 хвілін і скончым на сёння, але ўвечары можа будзе другі старым на дэмкі, на гляд.
Трэба будзе зрабіць перапынак. Мы на кожную натиснули, так? Так, вот, there is no button, нарешті ти вже зауважив гэта. Є якийсь шлях, каб гэта спрацавала. Так, ну, не спрацює, калі мы знойдем гэты баттон. Здаецца, на першы нават можем наклікнуць. Так, вітанкі. А вы не Ангус? А хто гэта? А хто ты? Я Майя Бароўскі. І що ти продаєш, так? Здається, що ми щось продаємо. Ці ви заўсёды сустракаєте людей, які вам тэлефанують, які продають гэты став, так? Продають речі якісь, вітаночки. І все, вона поклала трубку, ці що? Так, ну, Маркус. Майя Ангус. Майя? Так. А ви не Ангус? Що ми? Маркус, тут Маурайс. А ви не Маурайс? Чи Мауріс? Так, а я вельмі рады, што я змог гэта зразумець, што я не Маурайс, так. Sort of. Що ж це буде? Ну, весь контент, мені здається, глядім. Добре, не працює. Таким чином, треба знайти гэтую нам кнопочку. От я вийду сюди. Зайду. Може хтось у Грега є, так? Так, тут мы уже бодялись, мы тут ведаем. Я хочу пойти под Центр Таун. Ось тут, ось сюди. Ці змянилося ли тут щось небезпосередньо, чи можемо знайти Грега? Чи не Грега? Ну, поглядим. О, тут хтось сидить. Так, привітання моє. А я тебе ведаю? Я не ведаю, ты памятаешь меня, я мисс Росса. А я видел твой грант твоего деда, так? Я тебе завітував до тебе у день, коли ты народилась, так? Ты была такая маленькая. А якісь речі не зміняються, так? Откуль ти ведала моего деда? З тих дней... Чому б тебе не спиниться коли-небудь? Я тебе розповіду об їм. Тих речей, які, може, ти не ведала. Ти захопила мою цікавість. Ты такая сапраўдная, любознательная, якая цікавіцца рэчамі, дзіця. Добра, ну калісьці мы можам даведацца пра нашага дзеда яшчэ якісь рэчы ад гэтай гаспадыні Росы, так? Дзелішся з гэтай, так, гэтай чел, зразумела. А ты што зробіш? Белы туннельфіш. Вельмі лёгка яго поймаць, і яна такая смачная. О, гэта сапраўды вельмі добра. О, блин, хтосьці тут нават і мяне чуе, так? Що я тут распавядаю? Ну, наогуле, вы бачыце, штосьці такое пра сябе бармочыце, мне здаецца, гэта было так абыграна ў гэты раз.
Угу. Добре. Мне здаецца, давайте тады на гэтым скончым, будзем тады гэту кнопку яшчэ наступным разам гуляць. Ну, я напрот сёння вырашыў паглядзець на гэты Night in the Woods эту гульню. Мне здаецца, па арту яна вельмі прышпільная, у неё цікава гуляць і чытаць гэты наратыў гэтай гісторыі, рухацца і гэтак далей. Не ведаю, як вам падабалася ці не, але ж мне здаецца, падабалася. Спадзяюся, што можа быць заўтра у дзёнку можна будзе працягнуць гэту гісторыю, паглядзець яшчэ. Вам дзякуй, што глядзелі, і дзякуй, што пісалі ў чаціку, памагалі з перакладамі. Мне здаецца, што трохі тут трэба намацёрацца з гэтымі перакладамі, пашыраць свае веды ў якіх-то выразах. І вам зычу добрага вечарочка, дзянёчка, і пабачымся, можа, сёння яшчэ на дэма-стрыме ўвечары, а вы завітвайце да беларускіх стрымераў яшчэ. Зараз паглядзім, хто зараз у нас на твічы яшчэ ёсць, каб зрабіць, можа, якісь трейд. Як гэта звычайна робіцца. Дзякуй, слаб, шпільная гісторыя. Дзякуй, Watchpotato, што завітаў. Спадзяюся, што было цікава. Зараз паглядзім на твічы, хто у нас ёсць. У нас ёсць Шагрэль. Я бачу, што зараз тады к нему зараз пойдзем рэйдам завітваць. А вы глядзіце добрыя гульні, гуляйце ў гульні, завітвайце да стрымераў. І з вами побачымся. Дзякуй вялікі вам усім. Шагрэль, бай. Рэйд. Так, будем зараз рухацца. Всем бусики, зараз пойдем там зарэйдимся.